Александр Лукашенко паехаў у Берасцейскую вобласць, каб кіраваць уборачнай кампаніяй у ручным рэжыме. Бардачок у тебя есть на отдельных местах. Вот где президент проехал, там хорошо. Сено у вас там что-то было, Господь вам подарил, скорее всего, сено вы в рулоны свернули и бросили. Это должно лежать под крышей. Или ты шапку какую-то для этих рулонов должен придумать, чтобы не замокло. Потому что спрессованное сено попадет туда вода, все сгнило. Я это знаю из опыта. Ва ўсіх краінах свету уборачная кампанія – гэта руціннае мерапрыемства, якое тычыцца толькі людзей, якія працуюць у сельскай гаспадарцы. У Беларусі не. У Беларусі уборачная кампанія – гэта мабілізацыя ўсяго дзяржаўнага апарату, мабілізацыя іншых слаёў грамадства, чыноўнікаў, якіх адклікаюць з адпачынку і гэтак далей. Тут і селектарная нарада, тут і вось механізм ручнога кіравання Лукашэнкі, які ездзіць па рэгіёнам і дае ўказанні, як правільна убіраць. Тут і вайскоўцы прыцягваюцца, гэтым разам ваенныя камісары ездзяць па палях і сочаць за тым, каб усе работнікі працавалі дбайна, інакш іх забяруць на вайсковыя зборы. Вось гэтая мадэль мабілізацыйная, мадэль ручнога кіравання, яна сведчыць пра тое, што ў аўтаномным рэжыме эканоміка, асабліва ў сельскай гаспадарцы, у Беларусі не працуе. І таму для такога руціннага мерапрыемства, як жатва, як жніво, як уборка ўражая, патрэбны зладзіць некія надзвычайныя меры, уводзіць некае надзвычайнае становішча, каб рэалізаваць гэтую простую сельскагаспадарчую аперацыю. Усё больш сведчанняў таго, што беларусы моцна страчваюць ад блізкага хаўрусу Беларусі з Расіяй, ад той вайны, якую вядзе Расія супраць Украіны. Дасюль на тэрыторыю Беларусі залятаюць украінскія, расійскія дроны як пабочны вынік расійска-украінскай вайны. Былі два выпадкі, калі дроны падалі ці абстрэльвалі беларускія аўтобусы, якія ішлі па расійскай тэрыторыі. Цяпер беларусы моцна трацяць ад таго, што украінскія дроны разбураюць лагістычныя цэнтры, маркетплейсы ў Расіі. Ад гэтага трацяць і беларускія бізнесоўцы, якія ўклаліся ў гэты бізнес, і проста беларускія спажыўцы, якія заказвалі тавары па гэтым кірунку. Ну, я думаю, што чым далей будзе ісці вайна, тым страты беларусаў будуць яшчэ большымі. Іншая тэма замежнапалітычная. Гэтым тыднем Александр Лукашенко прыняў Валентина Рыбакова, спецпрадстаўніка Беларусі ў Арганізацыі Аб'яднаных Нацый, які адказвае за перамовы з Злучанымі Штатамі. І, уласна, сустрэча Рыбакова з Лукашенком тычылася менавіта гэтай тэмы. Я все документы дословно до запятой, которые ты передаешь, читаю. У меня сложились определенные впечатления и мнения в отношении Соединенных Штатов Америки, их пожеланий. Я умею читать между строк, поэтому если даже Джон пытается там что-то приукрасить, это делать не надо. Я опытный человек и знаю, как это на самом деле. Як вядома, спецпрадстаўнік прэзідэнта США Джон Коул абяцаў прыехаць у Мінск у пачатку траўня. Сёння ўжо канец ліпеня, а візіт так і не адбыўся. Перамоўны працэс пастаўлен на паўзу, і гэтаму ёсць аб'ектыўныя прычыны. Справа ў тым, што тыя
пытанні, якія былі лёгкімі, якія былі на паверхні, яны ўжо вырашаныя, а калі дайшла справа да больш цяжкіх пытанняў, то тут ўсё застапарылася. Злучаныя Штаты ставяць пытанне пра тое, каб у Беларусі спыніліся палітычныя рэпрэсіі і былі вызвалены усе палізняволеныя. Гэта рашэнне вельмі цяжкае, ці ўвогуле магчымае для Лукашэнкі, асабліва спынення рэпрэсій. Таму тут і ўзнік ступар. З свайго боку беларускі бок хоча зняццё санкцый, што таксама атрымліваецца не вельмі. Другі момант, у афіцыйнага Менску быў спадзеў на перамовы з еўрапейскімі краінамі. Гэтым годам адбываюцца актыўныя перамовы, актыўныя кансультацыі Беларусі з прадстаўнікамі МЗС еўрапейскіх краін. І ў Менску быў спадзеў на тое, што ўдасца вырашыць пытанне з санкцыямі. Аднак гэта не атрымалася, больш за тое, еўрапейскі звяз новыя санкцыі ўвёў супраць Беларусі, якія тычацца і нафтаперапрацоўчага прадпрыемства ў Мозыры і іншых прадпрыемстваў. І ў выніку гэты спадзеў не спраўдзіўся. І нарэшце пытанне Расіі. Перамоўны працэс паміж Беларусю і ЗША пачаўся ў момант, калі пачалі паляпшацца адносіны ЗША з Расіяй. Але апошнім часам гэтыя адносіны амерыкана-расійскія ускладніліся, і апошнім часам хутчэй адміністрацыя Трампа схіляецца да большай падтрымкі ўкраіны. І таму перамовы паміж Менскам і Вашынгтонам ідуць з аглядкай на Маскву. Гэта таксама абцяжарвае гэты працэс. І таму мы пачулі ад Рыбакова, што ён прывёз з Вашынгтона прапановы чарговыя, і ў адказ з Менску ён павязе Коўлу прапановы ад Лукашэнкі, ад афіцыйнага Менску. Зноў жа з расказаў Рыбакова мы даведаліся, што кантакты з Коўлам адбываюцца раз на 7-10 дзён, і працэс будзе працягвацца ва ўсякім разе з заяваў Лукашэнкі можна зрабіць выснову, што Беларусь зацікаўлена у тым, каб гэты перамоўны працэс працягваўся. І гэта таксама зразумела, бо вайна Расіі супраць Украіны, супраць Захаду ідзе для Расіі не вельмі паспяхова. Украінскія дроны, якія разбураюць стратэгічныя аб'екты на тэрыторыі Расіі, вельмі моцна ўплываюць на свядомасць палітычнага кіраўніцтва Беларусі. І яны хацелі б некай шчыліны на заходнім кірунку, а такая шчыліна можа развівацца, можа пашырацца толькі ў выніку перамоўнага працэса Беларусі з Злучанымі Штатамі. Таму можна сказаць, што гэты перамоўны працэс будзе працягвацца, што хоць і з пэўнымі затрымкамі.